О. Вау! Вітаю! Гэта я нахімічыла. Мы будзем пісаць сакрэтны ліст. Ваяцкі марш, гімн БНР рознымі фарбамі, якія не бачна. І матэрыялы для гэтых фарбаў вы знойдзеце проста ў сябе дома. Змешваем соду і ваду да ўтварэння пасты прыкладна 1 да 1. Мяшаем, пакуль не растварыцца. Прыгатуем яго. Абсалютна любую колькасць цукра дадаем у ваду. Мяшаем. Нават калі яно не растварыцца, гэта ўсё роўна нармальна. Проста атрымаеце насычаны раствор, і гэта будзе значыць, што максімальна яркай будзе фарба пасля праяўлення. Паспрабуем пісаць і малаком. Патэстуем яшчэ і воцат. Праверым яшчэ і разбаўленую пасту. Гэта проста вада, талерка, паста. Няважна, якога памеру каўчушок. Наступны абразец будзе мыльны раствор. Вада, талерка, мыло. Гэта можа быць любое мыло. І ў любой канцэнтрацыі. А калі у вас няма нічога гэтага пад рукой, пляваць. Даслоўна. Будзем пісаць сліной. А калі ёсць цяжкасці з выкліканнем сліны, можна падумаць аб чымсьці смачным. Або парухаць языком у роце. Ну і самы цяжкадаступны, але вельмі цікавы спосаб – гэта выкарыстоўваць тэкставыдзяляльнік. Мы яго зломім, растварым фарбу ў вадзе цёплай і потым дадамо лімон або любую іншую кіслату, каб зрабіць яго празрыстым. Што ўнутры? Праверым. Нас тут штосьці цікавае. Нават бурбалкі пайшлі. Вау, ён разбух. Як тампон. Так, дастаткова. Гэта ўсё лёгка адмываецца і раствараецца ў звычайнай вадзе. А зараз будзе магія. Яно мусіць быць бескаляровым. О, яно робіцца празрыстым. Магія адбываецца. А дакладней хімія. Дадамо яшчэ. Нам трэба цалкам зрабіць яго без колеру. Пераходзім да другога этапу эксперымента. Будзем пісаць усімі гэтымі вадкасцямі. Іх у нас 9.
Выглядае, быццам бы нам трэба дадаць болей лімона у наш разбаўлены маркер, бо з'явіўся колер жоўценькі. Вось тут відаць жоўтае. Я спрабавала раней, і ўсё было добра, але, магчыма, залежыць ад паперы. Абсалютна нічога не відаць пакуль. Гатовы? Трэба проста быць несквапнай і выціскаць лімон на поўніцу. А цяпер пачакаем паўгадзінкі, або пакуль яно цалкам не высохне, калі вы багата налілі вады. А цяпер мы можам праявіць нашы надпісы. Мы будзем гэта рабіць з дапамогай 3 тыпаў сродкаў. Першы. Гэта pH-індыкатар. Натуральны. Што гэта значыць? Тут у нас ёсць настой капусты чырвонай, а гэта звычайны сок буякаў. Гэта можа быць, насамрэч, любы вельмі цёмны сок, не абавязкова менавіта тое, што я выкарыстоўваю. Справа ў тым, што ў шматлікіх натуральных соках або ў садавіне знаходзяцца рэчыва, якія мяняюць колер у залежнасці ад pH асяроддзя вадкасці. Гэта значыць, што ў залежнасці ад таго, кіслае асяроддзе або шчолачнае, колер будзе розны у гэтых вадкасцяў. Другі сродак, які мы будзем выкарыстоўваць для праяўлення нашых надпісаў – цяпло. Гэта можа быць або запалка, або свечка. Галоўнае, каб было цёпла. Яшчэ можа быць прас. Мы будзем проста вадзіць пад паперай, пад надпісам. На самым кончыку агеньчыка самае максімальнае цяпло, і менавіта яго лепей выкарыстоўваць. Але будьце уважлівы, не спаліце вашу паперу агулам. І трэці сродак, які мы будзем выкарыстоўваць для праяўлення надпісаў. Гэта ультрафіялет. Гэта можа быць лампа для, напрыклад, манікюра, або звычайная лямпачка, якую вы можаце купіць у будаўнічай краме, напрыклад. Тут вельмі ўсё проста, мы проста пасвецім лямпачкай на наш надпіс. Праверым і сам раствор. Раствор. Вау, яно праяўляецца, як прыгожа. Мы выйдзем шчыльнымі радамі. Слухайце, насамрэч гэта сода. Вау, мы мусілі праявіць соду з дапамогай індыкатара. Так атрымалася, што цепло не можа фокусавацца на адным радку і праяўляецца ўсё па чарзе. Патрэбны час, каб прыладзіцца і апаліваць вельмі павольна і недоўга і не перапаліць. Яно праяўляецца. Глядзіце, як цудоўна. А зараз паспрабуем на мыле праявіць тэкст. То бок мыла, хаця яно і арганічнай прыроды, але ўсё роўна яго лепей праяўляць вось такімі індыкатарамі. Насамрэч, пасля тэмпературнай апрацоўкі ўжо нічога не выратуеш, таму што тэкст проста згубіўся. Нічога. Галоўнае, што дух застаўся. А зараз будзем праяўляць трэцім спосабам – ультрафіялетавым святлом. Выдатна. Вау! На гэтым усё. Цяпер вы ведаеце, як пісаць сакрэтныя лісты, калі няма іншага выйсця камунікавання. А таксама вы можаце цяпер ведаць, як правяраць звычайныя лісты на прадмет наяўнасці сакрэтных пасланняў. Памятайма,
можна выкарыстоўваць і воцат, і цукровы раствор, і малако, і соду, і нават сліну, ну і іншыя біялагічныя вадкасці. Выпадкі ўсякія бываюць. Спадзяюся, ваяцкі марш – гэта не толькі гімн мінулага, а таксама гімн нашай будучыні. Цісніце падабайку, падпісвайцеся на канал, калі вы гэтага не зрабілі. Пішыце ў каментарах, які спосаб напісання сакрэтных лістоў вы лічыце самым удалым.